Осуществляется набор белорусов 18-55 лет для службы по контракту БПЛА из Беларуси. Единовременная выплата 4 миллиона 350 тысяч рублей России при подписании. Представляем лучшие условия для белорусов, гражданство РФ, десятки специальных, что-то там. Короче говоря, вот типа такая вот реклама. Ну вот, глядите. А вам довелося поразмаўляць с беларусамі, якія воевали на баку России супраць Украины, да? И давайте вось сфокусируемся на гэтым. Па-першае, што гэта за людзі? Вось што гэта за людзі, якія ідуць падпісваць кантракты, ідуць ваяваць на баку России супраць украінцаў? Ну, давайте пачнем з таго, што насамрэч такая реклама існуе. Мы яе таксама збіраем, правяраем. Яна працуе ў Беларусі, так. І людзі трапяць туды, пачынаюць ваяваць за расейцаў. Але, канешне, вось пасля таго, як мы пабывалі ў гэтым лагеры военнапалонных і паразмаўлялі з тымі, хто там ужо знаходзіцца, іх там шмат, дастаткова шмат. Мы зрабілі толькі 6 інтэрв'ю, але ж там людзей, насамрэч, больш. Вось мы не можам казаць цифры, у нас такая дамова была. І паразмаўлялі наконт таго, як не трапілі, што яны дзе глядзелі там і так далей. Большасць людзей якраз пападаюць на такія рэкламы. Яны бачаць, гэта вялікія грошы для Беларусі, вялікія грошы. Плюс ім абяцаюць там, напрыклад, ось як у гэтай рэкламе там БПЛА там і так далей. Шмат тых, з кім мы размаўлялі, яны таксама не ведалі, куды яны трапяць, якія там будуць умовы. То бок некалькі чалавек казала, што яны ведалі адразу, што пайдуць у штурмавыя гэтыя роты на мяса. Яны так і кажуць, на мяса. Астатнія лічылі, што яны не будуць ваяваць, не будуць прымаць удзел, яны будуць там недзе ў абслугі там і так далей. Але ж потым, калі яны падпісалі гэтыя дамовы, у іх уже ніхто не спытае, хочаш ты туды, не хочаш. У асноўным гэта ідуць людзі ўжо на мяса непасрэдна. Александр, не ведалі, куды яны паедуць з пункту гледжання лакацыі, але ж яны ведалі, што яны пойдуць супраць украінцаў ваяваць. Для іх там не было ніякай лухты, як з северакарэйцамі ці кімсьці такімі іншымі нацыямі, з якіх потым інтэрв'юіруюць, і яны кажуць, мы не ведалі ўвогуле, куды мы едзем. Усё ж такі беларусы ведалі, што яны ідуць супраць украінцаў у гэты момант. Глядзіце, там вельмі цікава, тое, што яны кажуць, так? Я зараз не ад сябе кажу, а тое, што яны кажуць. Яны кажуць, так, мы ведалі, што мы ідзем, куды непасрэдна. То бок мы ідзем ваяваць супраць Украіны. Але ж мы не ворагі украінцам. Гэта так дзіўна гучыць, мы не ворагі, мы шлі не забіваць. Мы шлі зарабіць грошай, мы шлі, каб не сидзець у турме там у расійскай там і так далей. Мы шлі там, напрыклад, там недзе машыны круціць, там недзе ў тылу, так? Мы шлі там абслугоўваць нейкія там радыёстанцыі, там ці яшчэ нешта. Вось, гэта з іх слоў. А калі ім задаеш пытанне, з якога часа украінцы сталі для цябе ворагамі, яны кажуць, не, чаму ворагі? Яны нам не ворагі. І вось гэта дастаткова дзіўная логіка. Таксама цікава, у каго я не спытаў, колькі вы забілі людзей, усе адмаўляюцца, кажуць, мы зусім не ўдзельнічалі ў гэтым. То бок, я не ведаю, насамрэч так ці не. Вось. І я лічу, што гэта не шчырыя былі адказы, таму што калі чалавек удзельнічае ў баявых дзеяннях, ён усё роўна прымяняе там нейкае, стреляе там у той бок там ці яшчэ нешта робіць. І могуць быць такія, але ж усе адмаўляюцца, усе кажуць, не, мы тут ні пры чым. Вось такая дзіўна. І па большасці, вось я для сябе, напрыклад, падзяліў у асноўным на две катэгорыі людзей, от для сябе, непасрэдна, калі з імі размаўляў. Першае, гэта каму патрэбны грошы, і яны лічаць, што яны туды пойдуць. У іх былі нейкія размовы уже з тымі людзьмі, якія там ваявалі, якія атрымалі гэтыя грошы і вярнулись дадому, і ўсё іх добра. Вось, і яны атрымалі не кепскія такія грошы. А другая такая суполачка, скажем так, гэта тыя, хто сядзяць за кратамі ў Расіі, і ці вялікія тэрміны сядзець, а там ёсць і невялікія тэрміны, і потым атрымаць грамадзянства расійскае, потым зайсці з гэтага, як яны кажуць, СВО, так, з вайны сысці, і проста потым сядзець дома, і ўсё будзе добра. То бок, вось гэтыя срокі, а ў калоніях усе яны кажуць, што ў калоніях ідзе вельмі такі моцны ціск. Калі ты не падпішаш там гэтыя дамовы і не пойдзеш,
то тебе будзе вельмі кепска ў калоніі. Вось, і яны вырашаюць, што такім чынам, а тым больш крымінальнікі, у якіх вялікі досвед ёсць уже, і яны ведаюць, як прапетляць. Вось ёсць у них такі тэрмін прапетляць. Вось яны лічаць, што мы туды прыйдзем, прапетляем ціхонечка, потым вернемся, і ўсё у нас будзе добра. Ну, все ж таки, калі падсумаваць тое, што вы зараз расказваеце, таму што тут такая дыялектыка, так? Тое, што яны сталі ваеннымі злачынцамі, гэтыя беларусы, гэта быў іх свядомы выбар? Ці ўсё ж таки мы можам нават ім паспачуваць, таму што, ну, маладукаваныя, там, напрыклад, прадстаўнікі нейкіх там уразлівых сацыяльна ўразлівых груп, іх папросту прывялі... Ну, можа, прымушалі ў расійскіх турмах, не ведаем. Падманам, там, вось. Усё ж такі, на вашае меркаванне, так. Значыць, па-першае, яны не лічаць сябе злачынцамі ваеннымі. Гэта не цікава. Таксама не лічыць злачынцамі ваеннымі. Украінскі бок іх лічыць ваеннапалоннымі. Гэта першае. Гэта вельмі важна адрозніваць. То бок, калі людзі, напрыклад, забівалі там, ну, мірных жыхароў, там, ну, здзейснілі нейка, яны не будуць у гэтым лагеры, яны будуць ужо непасрэдна ў другіх лагерах, супраць іх будуць крымінальныя справы там і так далей. Гэта ваеннапалонны. Гэта вельмі важна, таму што, ну, у наш бок трошачкі там прылецела, што вось вы там паехалі, там парушылі там заканадаўства там і так далей, здымалі іх там Женевскія канвенцыі там, ну і так далей. Другое, яны себя таксама не лічаць, ну, ось па размовах з імі я не пабачыў, чтоб яны там неяк себе адчувалі так, ну, так, яны саромяцца. Шмат хто з іх саромецца і кажа, не, напрыклад, шмат людзей ад камеры адмовілись, таму што саромяцца тым учынкам, які яны зрабілі. Але ж астатнія, з кім мы размаўлялі, яны самі ў гэтым нічога такога дрэннага не бачаць. Яны так і кажуць, паслухайце, Беларусь з Расіяй гэта, ну, адна суполка, гэта мы разам з Расіяй, гэта, ну, амаль што на заканадаўчым там узроўні недзе там вырашана і так далей, таму мы нічога такога не зрабілі, мы падтрымліваем Расію, яна падтрымлівае нас. У іх у галаве вось, ну, такое бачанне. Вось. Ну і тут ведь галоўнае яшчэ пабачыць, у якіх умовах атрымліваюць іх, так, в якіх умовах яны там знаходзяцца ў лагеры, і ў якіх умовах, напрыклад, знаходзяцца тыя ж нашы палітвязні. Ось я сам быў там у калоніі, у Крытке, і мне было з чым параўнаць. Было, і гэта таксама вельмі такая дзіўная... Ну, параўнайце, калі ласка. Глядзіце, я лічу, што у нас яшчэ будзе магчымасць, я спадзяюсь на гэта, якраз зрабіць такія матэрыялы таксама. Значыць, глядзіце, першае, калі мы только такі быў цікавы у нас момант, калі мы ехалі там, ну, са мной былі яшчэ там нашы хлопцы з Белапола, калі мы только пад'язджалі да гэтай калоніі, яны меня спыталі ў мікрааўтобусе, які нас вазіў, яны спыталі, слухай, ну, як ты себя адчуваеш, калі ты бачыш гэты вышкі, там аўтаматчыкаў, там гэтыя там ностальжы есть ці не? Я кажу, неяк на мяне, ну, ніяк не дзейнічае. І потым ідзе КПП, як такое звычайнае КПП, як ва ўсіх, напрыклад, калоніях там. Я думаў, што у нас зараз будуць правяраць апаратуру, там праглядаць тэлефоны, ці не пусцяць там, напрыклад, са смартфонамі. Нічога гэтага не адбылося. Мы невядомыя ім людзі, нас просто прапусцілі. І пры гэтым сказалі, вы можаце хадзіць, здымаць што заўгодна, размаўляць з кім заўгодна. Усё гэта здымаць на камеры. У нас тут пастаянна Чырвоны крыж, прадстаўнікі Чырвонага крыжа. У нас пастаянна, амаль што кожны дзень знаходзяцца прадстаўнікі розных праваабарончых структур там і так далей. То бок нам скрываць нечага, у якіх умовах яны там і так далей. Далей, што на мяне, ну, вельмі так, я ведаю, як, напрыклад, перамяшаюцца там у нашых калоніях, то бок заўсёды з табой супрацоўнікі калоній знаходзяцца. Калі прыязджае там нейкая пракурорская праверка ці яшчэ нехта, то пачынаецца ціск адразу, што не ўздумайце там нічога ляпнуць, вякнуць. Тут ты можаш падысці да любога чалавека, які перамяшаецца па калоніі, з ім паразмаўляць, усё гэта засняць. Напрыклад, вось прывялі хлопцаў на гэтыя здымкі, якія мы рабілі, нам далі там гэты кабінет нейкі,
іх паставілі ў карыдоры, няма ніякіх лакальных участкаў. Ва ўсіх калоніях, ну, гэта все ведаюць, хто там адбываў, ёсць такія лакальныя участкі, клеткі. Звычайныя клеткі, куды проста людзей, як зверей, зачыняюць усё. Там гэтага няма. Іх проста паставілі, і ўсё, яны стаялі самі па сабе. Ты мог выйсці, ты мог падысці к чалавеку і сказаць: слухай, а распавядзі мне тое, а распавядзі мне тое. І я запытаў там, ну, шмат у каго, кажу: слухай, а ты пра свае правы ведаеш? А ты, можа, ведаеш пра Жэнеўскую канвенцыю, якія у вас есть там, ну, правы? Яны ведаюць пра гэта. Яны кажуць: так, нас азнаёмілі з гэтым, і з гэтым. Мы ведаем, што нас нельзя прымусіць. То бок, яны там у калоніі ведаюць больш, чым звычайны грамадзян Рэспублікі Беларусь. Іх там гэтаму, гэта ваеннапалонныя, якія прыйшлі ваяваць супраць Украіны. Іх там, у гэтым лагеры, ўсё гэта ім распавялі. І яны ўжо ведаюць, што вось гэта можна. Напрыклад, мне там можна спытаць, а вось гэта ён скажа: не, пра гэта я размаўляць не буду. І ніхто яго гэтага не прымусіць. Вось там няма гэтых шыза, там сталовай. То бок мы хадзілі дзе хацелі. Нам адразу сказалі: куды вы захачыце схадзіць, ідзіце, здымайце, размаўляйце. Мы пры гэтым даже прысутнічаць не будзем. Гэта ваша справа. І гэта для мяне, конечно, было. Ну, военны палон лепшы за беларускае палітычнае зняволенне. Ну так, кропка. Але давайте, ну добра, ну хорошо, добра. Але давайте вернемся до размоў. Чым адрозніваецца ваша размова Белпола з гэтымі людзьмі ад таго, што робіць Губазік, напрыклад, так? Ну, акрамя вот гэтых умоў усіх ты маеш на ўвазе? Так, чым это адрозніваецца? Ну, людзі, яны ж ўсё роўна пад прымусам, пад ціскам. Чым адрозніваецца? Першае, Губазік той жа, ён не будзе там пытацца, ён не будзе да цябе звяртацца і казаць: ты згодзен гэта там зрабіць ці не згодзен. Ставіць такія ўмовы, калі чалавек скажа: так, ну, трэба, значыць трэба. Вось, гэта ўсё пад прымусам ідзе. Тут у калоніі былі людзі, якія адмовіліся, і ім за гэта нічога не было. Просто яны прыйшлі і сказалі: а аб чым будзе размова? Аб гэтым? Да не, нам гэта не цікава. Ну, мы не будзем, і ўсё. І яны просто сышлі. І я ўпэўнены, што на іх не будзе ніякага ні ціска, нічога, таму што, яшчэ раз скажу, калі прыехалі мы туды здымаць, там яшчэ 2 групы прыехалі, я так понял, што еўрапейскія. То бок яны размаўлялі на ангельскай мове, яны там больш бралі людзей уже непасрэдна, не рускамоўных. Там сидзіць шмат людзей, у тым ліку там і афрыканцаў, і азіятаў, там, ну, шмат, так, іностранцаў, замежнікаў. Значыць, гэта першае. Па-другое, мы, калі вот паглядзець наше інтэрв'ю, мы задавалі пытанні, то бок ішла такая размова паміж 2 людзьмі. Що не нейкая там іспаведь, калі пабачыць ад Губасіка, напрыклад, таго ж, ну, я насамрэч не гляжу іх, але ж некалькі там бачыў. Там больш ідзе там такое прабачэнне, да мы віноўны, да мы тое, да мы сёе. Тут у нас была размова, каб даведацца, навошта чалавек зрабіў гэты ўчынак. То бок, ну, папытацца неяк паняць яго логіку, як ён туды трапіў, і аднаразова з гэтым паказаць беларусам, якія зараз глядзяць на гэтыя кантракты і вырашаюць для сябе, ісці туды ці не ісці, патрэбны яму гэты грошы ці не патрэбны. Вось, таму розніца вялікая насамрэч. Таму што у нас размова без прымуса, без, ну, скажем так, калі чалавек адмовіцца ці нешта не тое скажа, з ім далей нічога не здарыцца. Гэта я 100% ведаю. Ну, вам застаецца толькі паверыць вам. Ну, а чаму паверыць? Ось глядзіце. Яшчэ раз кажу. Туды можа трапіць, ну, шмат хто, насамрэч, у калонію, так? У тым ліку еўрапейцы, праваабарончыя структуры разлічныя. Іх ніхто не кантралюе. То бок, калі будуць нейкія парушэнні, там любой гэтай ваеннапалоннай, сразу скажу, што яны ся паводзяць там вельмі, ну, упэўнена, скажем так, на такім расслабоне. Так, яны такія, асабліва гэта бачна па крымінальнікам, якіх там, ну, якія сидзелі шмат там срокаў. Як гэта, з нагі ў хату заходзіць?
Так, гэта ж вось на камеры гэта не было, мы гэта не здымалі, калі вось ён заходзіць на тую ж самую размову, як ён себя пачынае павадзіць, як там ідзе распальцоўка там нейкім чынам. То бок ён як рыба ў вадзе себя адчувае, ён прыйшоў да нейкіх там журналістаў, а калі ўжо пачынаецца размова, у іх так, гэта ведаюць таксама шмат хто сидзеў, людзі, якія шмат уже трапілі за краты, яны вось сваім взглядам глядзяць ў вочы, яны пытаюцца неяк на цябе націснуць, што я тут галоўны, я тут круты, я ўсё гэта шмат разоў прайшоў, я там на блатной педалі там і так далей. Вось, і ідзе барацьба такая взглядамі, то бок гэта кажа не аб тым, што к тебе прыйшоў чалавек, які забіты, зашуганы, зацюканы, і вось ён скажа все, што тебе патрэбна. Не, прыходзіць чалавек, які яшчэ можа там нешта пакачаць сваё. І гэта, конечно, вялікая разница. І сказаць, што яны не ваенныя злачынцы. Слухайте, мне тэма такая, мне ад гэтага яшчэ страшней. Вось тое, што яны не называюць себе ваеннымі злачынцамі, людзі, якія пайшлі ваяваць супраць Украіны і мірных украінцаў, людзі пасля вось гэтага таго ўсяго, што мы ведаем пра Бучу. А як вам падаецца? Чакай, мы вяртаемся зноўку да таго, пра што Александр ужо казаў, што яны военнопалонныя і ніякай Бучы яны не здзяйснялі, бо каб яны здзейснілі Бучу... Але ж яны ўбачылі Бучу. Яны ведаюць, слухай, нешта ж... Ну і што? Александр, як вам падаецца, што гэта? Гэта, можа, нейкая такая абарона псіхікі такая самаба. Глядзіце, украінцы, яны адштурхоўваюцца ад пункта гледжання заканадаўства. Не ад эмоцый, хаця эмоцый там тоже хапае. Эмоцый там хапае. Вось, напрыклад, там... шмат хто быў, хто з намі, там, хто нам рабіў гэта інтэрв'ю, там, дапамагаў там і так далей, па ім бачна, што яны адносяцца да гэтых людзей як да ворагаў, якія прыйшлі забіваць іх грамадзян. Але яны, яшчэ раз кажу, па заканадаўству гэтыя людзі не ваенныя злачынцы. То бок яны не здзейснілі ніякіх ваенных там нейкіх дзеянняў супраць насельніцтва, там, мірных жыхароў, там, і так далей, і так далей. Таму што, канешне, там можна ўсіх, хто ваюе на баку Расіі, сказаць, што гэта ваенныя злачынцы. Але ж ёсць заканадаўства. І Украіна пайшла гэтым шляхам. Яна не пайшла шляхам Беларусі. Вось гэта вялікае адрозненне. У Беларусі ўсе, хто сказаў, я галасую там не за Лукашэнку, гэта злачынцы. Все, гэта злачынцы. Хаця па заканадаўству гэта не так. Украіна пайшла шляхам заканадаўства. І тут цікавая гісторыя, напрыклад, калі мы возьмем гісторыю Другой сусветнай вайны і армію Гітлера, то вермахт, вермахт і вермахт выконвалі загады, і зараз яны паважаныя ветэраны нямецкія. Так, а тыя, хто забіваў грамадзян, тыя, хто служыў у канцлагерах і так далей, гэта ваенныя злачынцы. Так ёсць. Зараз на Нямецчыне даволі шмат, зараз я не ведаю колькасць ужо дакладна, але гэта нармальныя грамадзяне, якія атрымліваюць добрыя грошыкі напрыканцы сваёй жыцці, яны папросту служылі радзіме. Якая была радзіма, это ўжо іншае пытанне, але вось так. Так, і вы ведаеце, калі, я лічу, што калі, напрыклад, тыя з военнопалонных, на каго будуць непасрэдна доказы, што яны якраз здзейснілі там ваеннае злачынства, яны уже не будуць военнопалоннымі. Яны будуць асуджаны. Слухайце, а яны яны ўсё яшчэ беларусы, ці ўжо яны такія з гэтымі чырвонымі пашпартамі, найміты, грамадзяне РФ? Гэтага не ведаюць, ніхто не ведае. І украінцы таксама не ведаюць. Таму што там у іх такі статус. Яны ўсе, чаму яны пайшлі на інтэрв'ю? Яны лічаць, што ўсё ж такі Лукашенко іх выташыць нейкім чынам, так? Вось. Ніхто... Мы падышлі да самага галоўнага, і я хацеў бы кавалачак зараз паказаць з вашай размовы, такі нашумеўшы. Давайте зараз звяртаюсь да рэжысёра, пакажы, калі ласка. Про политических. Там же недавно отпустили, да, политических ребят? Вас тоже отпустили? Нет, я сидел до звонка. Не, просто почему нас не обменяют? Почему нас отсюда не забирают? Там отпускают из-за санкций, а не за то, что украинцы.
Ну, вы как думаете, почему? Откровенно, почему? Вы же мы нахуй не нужны. Ну, такие... А чаму вам падаецца, радзіма не абменьвае іх сваіх беларусаў? Ці ён Ну, дакладна ён правильно- адказаў. Ён правильно адказаў, яны нікому не патрэбны. Яны не патрэбны не расійскаму боку, яны не патрэбны не беларускаму боку, не Лукашенко, яны не патрэбны. Калі яны ішлі вось туды, падпісвалі кантракты, яны разлічвалі на тое, што яны потым вернуцца ў Расію, не ў Беларусь, у Расію. Вось яны шмат хто хацеў атрымаць расійскае грамадзянства. А тое, што потым у Беларусь, яны ўсе ведаюць, што ў Беларусі ёсць крымінальная адказнасць за іх дзеянні, ёсць. Але ж яны чамусьці лічаць, гэта опять же з того пункту гледжання, што саюзнічкі, вот яны там так і кажуць, мы ж саюзнічкі, Беларусь і Расія саюзнічкі, і тое, што мы ваявалі там на баку Расіі, нам нічога не будзе. І вось у іх мэты вярнуцца потым у Беларусь у большасці не было. А тыя, хто ішлі за грошы, так, яны лічылі, што яны там атрымаюць нейкія грошы, астануцца жывымі, і потым вернуцца ў Беларусь з гэтымі вялікімі грошамі, каб там вырашыць свае пытанні фінансавыя. Але ж вось шмат людзей, яны на гэта і не разлічвалі. І зараз шмат з іх таму і пайшлі на інтэрв'ю, каб іх гісторыю пабачылі, і каб і яны потым ужо ў размове без камеры шмат пытанняў задавалі, слухайце, кажуць, а там жа сядзяць каліноўцы. Можа там нейкі будзе абмен, ну, вось іх там вызваляць і так далей. І калі ім кажаш, слухай, ну, каліноўцы для Лукашенка гэта злачынцы, якіх трэба утрымліваць у палоне. Гэта 100%. Вы навошта там? Каб вас потым туды, што вы будете рабіць у Беларусі? Адзін так і сказаў, што ну так, я там наркаман з баявым вопытам, ну навошта я патрэбен гэтай краіне. Вось таму у іх ёсць, канешне, там такое чаканне, скажем так, што іх ўсё ж такі выцягнуць. Таму што, напрыклад, палітвязень, які сидзіць за кратамі, так, ён ведае, калі ў яго срок скончыцца, ну, не ўлічваецца 411, там, артыкул 411, так. Гэтыя людзі, яны не ведаюць, што з імі будзе. То бок, так, а што з імі будзе, калі іх нават і абмяняе радзіма? Што з імі рабіць потым? Судзіць? Таму што ў Беларусі, так, удзел у збройных канфліктах за межамі Беларусі, гэта наёмніцтва, гэта крымінальная справа. І як прызнаць, што Лукашенко дазволіў у наёмніцтва браць беларусаў? Як гэта? Гэта не сходзяцца вось гэтыя лініі лагічныя, не? Я не ведаю. І ну, мы размаўлялі там з людзьмі, якія якраз займаюцца гэтымі пытаннямі, там абмену там і так далей. І яны таксама, у іх адказа няма, што будзе далей з гэтымі людзьмі. Але вы сказалі, што яны хацяць у Расію. Шмат хто хоча куды заўгодна, то бок толькі вось выйсці адтуль. То бок там ну, шмат кажуць, слухайце, нам там у Беларусі, у Расіі, куды заўгодна, у любую краіну света толькі адсюды выскачыць. Ну, шмат хто кажа, я хачу вярнуцца на радзіму ў Беларусь. Вось, ну, яшчэ раз кажу, што гэта пытанне пакуль яшчэ ніяк не вырашана. Ну, пафіксім для тых, хто раздумвае зараз падпісаць ці не падпісаць кантрактик, бо калі ты трапляеш у палон да украінцаў, яшчэ раз, ты ў палоне, так, вось, які ў цябе лёс далейш, ніхто это не ведае, але ты не стаіш на чарзе там на першых месяцах, каб цябе абмянялі, таму што ты... Нават на другіх не стаіш. Нават на другіх не стаіш. Там северакарэйцы, бліжэйшыя сябры. Калі абменююць, ну, ўсё ж такі расейцаў абменююць, так? Калі там военнапалонныя абменююць, военапалонныя бакі. Для тых беларусаў, якія зараз глядзяць на гэтыя кантракты і глядзяць і бачаць гэтыя грошы, думаюць, вось, зараз я паеду, падпішу, зараблю, я там себе там нейкі домик построю там ці яшчэ нешта там. Галоўнае ведаць трошачкі іншае. Галоўнае ведаць, што там як бы ёсць худшы сцэнар і есть вельмі дрэнны сцэнар. Первы сцэнар гэта худшы, гэта трапіць у палон. І гэтым людзям павезло, што яны трапілі ў палон. Другі сцэнар – это калі ну, просто чалавека знішчаць. А вось з усімі, з кім размаўлялі, з усімі, яны кажуць, што ну, просто там выбіваюць ну, просто масава людзей і выжыць амаль што ну, няма шанца ніякага.
Таму вырашайце, калі вы хочаце там, каб вас недзе закапалі. Таму што там таксама вось я задаў пытанне, кажу, слухайце, ну расейцаў абменьваюць, так, вось яны трапілі ў палон, іх абменьваюць, гэта понятно. Потым 200 ідуць дадому, іх там хароняць, гэта таксама понятно. То бок збіраюць там недзе на... Хаця кажуць, што трупаў там вельмі шмат, якіх не збіраюць. Але ж все роўна каго знаходзяць, іх везуць там, адкуль яны там прыйшлі ў Расію і там аддаюць родным. А што з беларусамі? Што з беларусамі? Таму што беларусаў загінула ўжо шмат. І ўсе яны кажуць, што беларусаў ніхто нікуды, ну, кагосьці там можа знаходзіць, адвозіць, а ў асноўным кажуць, ну, земля хавае. Ясно. Будзе другая частка. Поедете яшчэ размаўляць? Ці ўжо ўсё вам зразумела? Не, там яшчэ шмат чаго незразумелага, таму што, ну, цікава там трошачкі іншыя рэчы. Гэта было такое спробнае інтэрв'ю, да якога таксама рыхтавались, канешне, там і вывучалі там гэтую Жэневскую канвенцыю і праглядзелі там і шмат іншых інтэрв'ю з военнапалоннымі і так далей. У нас трошачкі была іншая ўсё ж такі мэта інтэрв'ю. Не. А зараз ёсць яшчэ трошечки іншыя накірункі, па якіх трэба папрацаваць. І я спадзяюся, што ў нас атрымаецца яшчэ з'ездзіць і зарабіць яшчэ больш якасныя матэрыялы, паразмаўляць з іншымі людзьмі, таму што яны туды трапяць і будуць яшчэ. Вось, беларусы, задумайцесь, патрэбна вам гэта ці не. Патрэбна ли вам тое, каб мы потым прыехалі і з вами размаўлялі і паказвалі вас, хто вы ёсць. Александр, а у вас, вось асабіста у вас, ці ёсць у вас, ну, нейкае, ну, спачуванне гэтым людзям? Ці знаходзіце вы ім нейкае апраўданне вось унутры сябе? Ну, конечно, не. Ну, як можна гэта апраўдаць? Ну, яны неяк намагаюцца гэта зрабіць. Не, яны дакладна ведаюць, якім адносяцца. То бок яны ведаюць гэта дакладна, яны бачаць гэта па нашых пытаннях, па тым, як мы з імі размаўляем. Мы не размаўляем, яшчэ раз кажу, там, з ціску ці з нейкай там непавагі там і так далей. Але ж у саміх пытаннях там же бачна, што нас цікавіць, вось, іх гісторыя, і там былі пытанні пра тое, напрыклад, выйдуць яшчэ аддзельна, вось мы снялі 6 чалавек, і адразу было такі матэрыял вялікі, а яшчэ выйдуць асобнае інтэрв'ю, яшчэ па кожнаму, больш развернутае. І калі там, напрыклад, чалавеку кажаш, ну, як ты вось свой учынак лічыш, там, ну, гэта ж не такі дрэнны учынак, і кажуць, а што тут дрэннага, а што тут такога, там, і так далей. То бок, у Беларусі зараз няма вось гэтаму супрацьстаянню, каб людзі, якраз беларусы, ішлі, напрыклад, там у тую ж расійскую армію. А гэта павінна быць абавязкова, што не трэба, каб нашы грамадзяне ўцягвались у гэтую бойку. Ні ў коім разе. Які у вас, вы кажаце, будзе і новая частка, так, размова. Які у вас засталіся пытанні, што вам яшчэ не зразумела? Мне не зразумела. Значыць, першае, мы не размаўлялі наконт таго, там былі людзі, якія былі ў беларускіх калоніях до 2020 года. І яны не ведаюць, што там з палітзняволенымі. То бок, як змянілась пасля 2020 года, што там змянілася, якія там, ну, то бок, здзекі там, забойства там і так далей. І вось хацелось бы ім распавесці пра гэта, непасрэдна ім. То бок, мы гэтага зараз не рабілі. Распавесці, у якой калоніі, што адбываецца, як, і каб параўнаць той час, калі яны там былі, і параўнаць ўсё ж такі тыя умовы, у якіх яны зараз знаходзяцца, і калі б яны трапілі зараз там у лукашыўскія лагеры. Таму што, напрыклад, я у свой час, калі быў за кратамі, са мной сидзеў разам на ПКТ, і потым, там, можа, месяц у крытай калоніі у Магілёве, сидзеў чалавек, які якраз і сидзеў за наёмнічество. Вось, я з ним сидел. Ён атрымаў свой срок, ён у Донбассе воевал на баку России. Ого! И за это его посадили? И ў той час яго за гэта посадили. Так, ён сидел. И мы з ім шмат размаўлялі наконт гэтага, што адбылося, як там и так далей. І ён, я не ведаю, дзе ён зараз, але ж у яго была красная бірка. Красная бірка, ну, таксама, хто ведае, значыць, гэта самыя дрэнныя умовы атрымання.
То бок гэта чалавек, які склонен да пабегаў, да захопа закладнікаў там, ну і так далей і так далей. А у кожнай калоніі 2, 3, 4, 4 чалавека такіх на ўсю калонію. Вось. І ён у той час быў якраз гэтай краснай біркай. Ну і таксама мы разам ехалі на этапе ў Магілёў, але ж потым яго там перамесцілі ў іншую камеру. Там бачна у чалавека з псіхікай, ну, ўсё разлажана, то бок все, там разжижано все. І калі вось гэтым людзям распавесці, мне была б цікавая рэакцыя, распавесці, у якіх умовах могуць быць яны ў калоніі, як там ставіцца да палітвязней, каб паглядзець іх рэакцыю, што так параўнаць, каб яны распавялі, потому что там шмат людзей, які гэта не першая калонія, у якой яны знаходзяцца, то бок там есть некалькі калоній, вось яны там этапам шлі ў адной, другой, трэцяй, параўнаць гэтыя все умовы і параўнаць у тым ліку і ПВР, і параўнаць, як ставіцца да заканадаўства. І таксама паказаць беларусам, як адносяцца да тых, хто прыйшоў забіваць, ну, яны прыйшлі забіваць, так? І як ставяцца ўлады беларускія да тых, хто хоча сваёй краіне, ну, лепшай будучыні. Гэта першае. Па-другое, у нас не было часу, ну, 6 чалавек за дзень, там, ну, не за дзень, колькі мы там былі, можа, 6 ці 7 гадзін. У нас не было часу зрабіць больш шырокае інтэрв'ю. Вось. І таму што час быў абмежаваны. А хацелось бы яшчэ зрабіць больш раскрыць чалавека, то бок як ён, у якіх умовах ён жыў у Беларусі свой час, як складваўся там яго лёс, там прафесійны там і так далей. Ну, то бок паспрабаваць неяк вось гэты псіхатип раскрыць. Ну, больш шырока, так? Зразумела, так. Каб побачылі людзі, якія ў гэтых жа умовах і так далей, да чаго гэта все можа прывесці. І я лічу, што да гэтага прыводзіць непасрэдна лукашысцкая ўлада. Яна на гэта спрыяе. І вось таму гэта таксама нам было б цікава. І зрабіць больш вялікі інтэрв'ю, ну, напрыклад, за дзень не 6 чалавек, там, а 2 чалавека ці 3 чалавека, каб было больш часу з ім паразмаўляць. Больш глыбіні, крацей. Да, больш глыбока зрабіць інтэрв'ю. Ну і памылак было, конечно, шмат, калі мы гэта рабілі, то бок, ну, гэта ж не проста інтэрв'ю, таксама нейкі стрэс і у тым ліку і я атрымаў, калі я сидзеў насупраць іх і з імі там размаўляў, таксама мне было там, ну, так. Некомфортно, мягко кажучи. Ну, так, не камільфо, так. Але цікава, вы кажаце, як адрозніваюцца умовы вось в Украіне для гэтых военнопалонных, якія прыйшлі забіваць, як вы кажаце, ад умоваў, у якіх трымаюць тых, хто жадаў сваёй краіне лепшае жыцця. Але, ведаеце, гісторыю пішуць пераможцы, і, можа быць, гэта мы жадалі сваёй краіне смерці, і вы, які сядзеў, а яны ўсё ж такі жадаюць лепшага рускаму свету. І калі яны перамогуць, ну гэта не жарты, гэта не жарты. Паглядзіце Нюрнберг, апошні фільм. Гэта не жарты. Каб немцы перамаглі, то героямі былі б якога лепшага свету беларусы гэтыя. Не ведаю, руская свету. Вось каб не было украінца, украінскай мовы, каб ніхто... Ну вось рускі. Да, Александр, адказаць. Гэта не... Константин, як заўсёды, трошачкі перадзёргівае, вось прыдае трошачку там я з 14 гадоў перадзёргіваю. Константин. І нічого, нормально. Не, з 12. Астраты, так? Але ж, ну, трэба глядзець на факты, так? Якія злачынствы, напрыклад, той же рэжым Лукашэнкі зрабіў супраць. Я якраз вось зараз сижу, я рыхтуюсь запісаць 2 відэа, потым выкласці наконт таго, якія злачынства робіць рэжым Лукашэнкі. Вось, і трэба ж глядзець больш на факты, конечно же. Вайну распачала Расія, гэта всем вядома. Крым аджала Расія, гэта всем вядома. Вось тое, што зараз кожны дзень пагібаюць людзі в Украіне. Вось мы былі 5 ці 6 дзён в Украіне. І мы вось гэтае адчуванне, як жыве краіна, пад гэтымі бамбёжкамі, пад гэтым, вот гэтае кладбішча, там, на якія прыходзяць там удовы з дзецьмі там і так далей. Гэтым жыве вся краіна, гэтым, ну,
там все пра вайну. То бок так ездзяць трамваі, працуюць бары нейкія, ходзяць людзі, там нейкія экскурсіі ходзяць там на нейкія месцы. Гэта ўсё ёсць, то бок жыццё ідзе, так, оно ідзе. Але ж вайной прапітана ўсё. То бок усё, куды не прыйдзеш. Ось, напрыклад, мы былі у адным такім барчыке прыкольным вельмі во Львове. І там все там сидзяць. Мне было цікава, Львов, так? Львов. І бар такі, ну, я пакуль не магу распавядаць, што дзе і як, можа мы калі-небудзь і зробім пра яго там нейкую стужку. Там таксама можна было здымаць. Але ж сядзяць побач людзі, якія размаўляюць на расійскай мове, і на іх ніхто не звяртае ніякай увагі. Ніхто. То бок не происходит ніякіх боек там, ці нехта падышоў бы там і сказаў: слышишь, ты москаль там і так далей. А і дарма. ў гэты же час не, а вось там хто сидзеў, размаўляў на расійскай мове, яны абмывалі ачередныя, то бок это вайскоўцы, яны ачередныя звёзды на пагоне абмывалі, на пагоны. Вось. І пры гэтым у гэтым бары потым такі як рытуал збіраюць грошы і аб'яўляюць збор на што? Там на дроны, ці яшчэ на нешта, ці яшчэ нешта аб'яўляюць. То бок вось бар, вось сядзяць людзі там выпіваюць, там нешта ўжываюць, і тут же ідзе збор, то бок опять про вайну. Там все про гэта. Ну і само сабой мы там і бомбасховішчы трапілі, і само сабой мы трапілі гэтыя, як іх называюць, калі у нас Мацвея Купрэйчыка чуць не адправілі на фронт, падышлі, спыталі дакументы, вось, і кажуць там... ТЦКшнікі, так? Так, ТЦКшнікі, так. Усё вельмі цывільна. Конечно, там ёсць і пераборы, і ўсё, але ж мы размаўлялі пра гэты ТЦК, таксама было цікава даведацца, таму што мы больш бачым у соцсетках, як яны там трышак нейкі робяць і так далей. Але ж гэта тое, што выходзіць у паблік. А як яны працуюць насамрэч, і як гэта адбываецца, ну, гэта трошачкі інакш, ну, не адпавядае таму, што паказваюць. Канешне, ёсць там нейкія пераборы, напрыклад, той жа Адзесе там недавно такая гучная справа была. Вось, до таго ж Мацвея Купрэйчыка падышлі, паглядзелі дакументы, ўсё было вежліва, ўсё было так у рамках такіх добрых, паглядзелі, пажадалі добра пуці, і ўсё, ён пашоў далей. То бок ніхто не хапаў яго за ногі, за рукі, там мікрааўтобус гэты не зацягваў, нічога такога не было. Вось, і мы некалькі раз трапілі пад гэта, калі стаялі ТЦКшнікі, правяралі іх дакументы. Калі мы размаўлялі ўжо з людзьмі наконт ТЦК, як да іх ставіцца, меня таксама ўразіла там такая думка цікавая чалавека, які, ну, як бы ў кантэксце. Ён кажа: паслухайце, вось шмат людзей есть, якія самі не ідуць у военкамат, у іх уже срок прыйшоў, і яны павінны ісці, напрыклад, на фронт. Яны не спяшаюцца туды. Яны, вось, ТЦКшнікі падышлі к ним, яны уже да гэтага гатовы, у іх уже там нейкія рэчы собраны там і так далей. Падыходзяць: так, вось вы там павінны, да ўсё, няма пытанняў, чалавек збіраецца і уходзіць. Таму, як бы... Ну, зразумела. Цікава была такая знаёміцца з гэтым всім. Зразумела. Дзякуй вялікі. Дзякуй за вашу працу і за ваш час.